гісторыя спачатку. У мяне, калі я зарэгістраваўся ў Твіттары, гэта было ў жніўні 22-го года. Позненька паспеў мальчык, позненька. Мне стало цікава, на каго я падпісаўся, і я гляжу, у мяне першая падпіска, гэта чай з малінавым варэннем. Наступная падпіска, гэта ты. А третья подпіска, я не ведаю, чаму, гэта Міша Ільін. Прыемна чуць. Я дакладна памятаю, калі я падпісаўся на Мішу, тады, я вось не памятаю, гэта ўжо былі маршы 20-х, ці да іх было. У якісьці момант тебя затрымалі, і ты напісаў, што там толькі нюцы мне дапамогуць гэта перажыць. Як яно атрымалася? Там цябе нюцу пролетела хоць крыху? Прыйшоў да нас, перажыў. Блин, ну гэтая гісторыя будзе качаваць з падкасту на падкаст, з падкасту на падкаст. Я мінулы раз гэта распавядаў гэтаму грустнаму Коленьке. Вось тое ж самае. Ну, некалькі дзеўчын, так скажем, напісалі. Не толькі напісалі, але даставалі відэадоказы. Такая самая такое, мужики былі? Гэта да Нарышкіна ўжо, гэта не пераблытаў. Ну так. Я учора сядзеў у тыктоке, і мне трапілася просто на вочы у ленту відос па Stronghold Crusader. Мабыць, ведаеш. Вось. Гэта такі даволі дрэўні, там, я не памятаю, 2002 годзе выходзіў. Гэта такая стратэгія, дзе ты кіруеш спачатку маленькім такім, маленькай вёскай, а потым яна перараждаецца, настроюць, будуюць замак. Не, гэта цалкам стратэгія ваенная, ўсё такое, але я у 5 гадзін ранку такі, мне ж нечага рабіць, пайду пампаваць Stronghold на макасць. Вось, і я ў якісьці момант просто уже там 6 гадзін раніцы я не магу знайсці мак-версію, таму што яе, здаецца, просто не існуе, і я лезу на YouTube і гляджу летсплей. Так мне атрымалася. Слухай, ёсць такая цудоўная рэч, як Google, ты калі туды назву гульні ўпісваеш, у цябе выдаецца, на якіх пляцоўках яна ёсць. Ну, то так, яна пазначана, што она есть на макасць, але нідзе не магу спампаваць. Не спампаваць, потому што... Ты заўсёды можаш паглядзець на Ютубе, як людзі іншыя праходзяць. Так вось так і атрымалася. Не, насамрэч, гэта, я лічу, вельмі крута сучаснасці, тое, што ёсць такая магчымасць, як ты можаш паглядзець проста, як іншыя людзі гуляюць. Бо, напрыклад, маім дзяцінстве, калі ты там, у цябе нейкая гульня не шла, а маё дзяцінство, яно было да эры Ютуба. І калі твая гульня не шла, там, ці комп не цягнуў, ты максімум мог толькі вось праходжанне у навігатары ігравого міра пачытаць. Так, ты тэкставае праходжанне. Ну, слухай, самыя інтэрактыўныя стрымы нашага дзяцінства, калі ты да сябра прыходзіш, які нешта гуляе, ну... Гэта ж... Так гэта трэба сябра мець. Трэба знайсці 10 чалавека, які да сябе дадому пусціць. А гэта было цікава, таму што у майго сябра быў кампутер, а ў мяне была плойка, і не было пры гэтым камп'ютара. Вось я чаму такі вялікі кансольны геймер зараз, таму што я ўсё жыццё з кансолямі нашуся. І я памятаю, што я хадзіў да яго глядзець, як ён праходзіў не Manhunt, гульня, дзе можна абассаць людзей. Postal. Вось, я ішоў к яму і глядзеў, як ён праходзіў Postal. Ты хацеў сказаць Portal. Вось. І там толькі тебе абассаць. Я лічу насамрэч, што я прайшоў Postal, таму што я яго весь геймплей цалкам спачатку і да канца ўсё праглядзеў, ўсё, што можна. Фотку на аўтамат. Так, усё вось гэта. Цудоўная рэч. Ты, Міхась, на чым гуляеш? Што? На чым гуляеш? На якой пляцоўкі? Ну, ўжо амаль год, як я стал кансольщикам. Ой, у меня такая ж тэма. Ну, можна по белой штуке здагадацца, што гэта Xbox Series S. Усе мы праз гэта прайшлі, ва ўсіх у нас зараз ёсць Xbox Series S. І, дарэчы, гэта цалкам незвычайная кансоль, таму што яна каштуе як палову нармальнай кансолі, але на ёй усё ідзе. Я не графадрочер, у мяне нічога такога няма. Я не ведаю, я звычайна не бачу розніцы паміж 30 і 60 FPS і 120 FPS. Для мяне гэта ўсё аднолькавае. Вось ведаеш, як
людзі, якія спачатку спрабуюць вайсці ў аўдыофілію, яны там слухаюць музло, напрыклад, на касетах, яны слухаюць музло на... Чого сабе ты ўзяў? Ну, напрыклад, калі ён прыйшоў да аналага, ён там спачатку... Ну, аналог... І ён жыве ў 2000-м. Ну, ён так, я ж музыку на касетах слухаю. Так, бо ты і ёсць аўдыафіл. Ну, гэтым праблема. Такі сабе аўдыафіл. Вось, і, напрыклад, людзі слухаюць на аўдыакасетах і на вінілі, і звычайна не слышаць розніцы, таму што ім пакуль гэта не зразумела. А потым яны ператвараюцца ў такіх допні, як я, якія накупаюць па метру кожнага кабеля і слухаць, за якім больш-менш лепш. Які лепшы кабель, так. Так, это цудоўная рэч. Але ж я ведаю, што вось можна набыць проста кабель ад праводкі, проста медны кабель. І гэта будзе тое ж самае, адзін у адзін, ўжо ёсць доказы. Слухай, гэта дзіўна, што ты не бачыш розніцы паміж 30-60 кадраў. Бо, ну, напрыклад, я бачу. Але я не бачу розніцы паміж... Ніхуя сабе. Ніхуя сабе. Там хтосьці пабачыў розніцу. І, ну, паміж 60-120, так, гэта вельмі складана заўважыць. І я на дадзены момант зараз гуляю, ну, я набыў сабе GTA 5, зноўку, чамусьці. І я, калі запусціў, я звар'яцеў ад таго, што калі б гэта гульня, ну, яна 2013 года, для тых, хто, можа, не ведае. І калі б гэта хопіць, ну... І калі б гэта гульня выйшла зараз, ну яна просто не выйшла. Вось ты просто паспрабуй уключыць GTA 5 на дадзены момант, калі ты ўжо з узростам прайшоў праз усю гэту фільтр, ведаеш, таго нельзя скардзіць, там нельзя нешта казаць пра тых, нешта нельзя казаць пра гэтых. І там вось просто дыялог, дзе едуць два чалавекі і адзін другому кажа, гэтая, ну, умоўна лярва, заслуговвае толькі смерці. Другі яму кажа, гэта жанчына, чаму ты яе абражаеш? А ён яму адпавядае, я яе не абражаю, я просто хочу яе забіць. Ну калі б гэта зараз выйшло, я не ведаю, парвались бы. Гэта як з кіберпанкамі. Я спампаваў кіберпанк у дзень выйсця. Ну, гэта жудасная памылка ў маім жыцці. Вось. І я пачынаю гуляць і адразу же у першым же дыялогі, калі я просто выходжу ў open world, чувак мне кажа, што ты, підар? Я такі, добра, як гэта атрымалася. Як ты даведаўся? Не, просто цікава, што стрымерам у такім выпадку рабіць, таму што ім же за гэта аўтаматычна бан прилетае. Ну, на твіче так, ну, але яны могуць сказаць, асуджаю, і ўсё. Я не ведаю, як гэта працуе. Якая апошняя гульня, якую вы гулялі? Я некалькі дзён таму, дня два скончыў праходзіць, ну, просто да гэтага не было магчымасці, не заўважаў яе. Prey. Ну, Prey. У мяне так сама. Новы ці стары? Вось у мяне... Мне здаецца, 2017. 17-го. Ага. Слухай, я яго таксама прайшоў і, ну, тут таксама не так шмат часу, а ён просто ляжыць же... Цудоўны геймпас. Да, у геймпасе. І для мяне просто цалкам такая гульня была, ну, просто, яна мяне вельмі ўразіла, таму што мне здаецца, што такіх гулень зараз ніхто не будуе. Таму што вось такі пранікнавенны immersive sim, дзе важна ўсё, там, музыка, атмасфера. Вось кожны маленькі гук, калі ты ходзіш па пакоям і інша. Ну, ёсць іншая гульня, ну, праз якую я прыйшоў да Prey, гэта Deathloop, ну, Deathloop. А гэта ж адна і тая ж компанія. А да яго быў Dishonored. От, дарэчы, Dishonored я не гуляў яшчэ, но я думаю, таксама. Йо, я цябе вельмі раю. Ну, бо вось Deathloop я ўвогуле там быў, там некалькі месяцаў таму праходзіў, я просто там і пра апрацаванасць усяго свету, там і музыка, і ўсё астатняе, ну, цудоўна. Я такого нікага досведу... Ну так, ну слухай, ну гэта ж Arkane студія. Да. Гэта Arkane студія, у іх усе гульні такія прям вельмі моцныя, бо яны зрабілі той же Prey, той же Deathloop, той же Dishonored, яны рабілі, калі я не памыляюсь, яшчэ Dark Messiah. Да. Вельмі старая гульня.
Так, і Wolfenstein. но вельмі странно то і дзіўна тое, што яны не рабілі Bioshock, таму што Другая частка. максімальна лагічна было б, калі б яны рабілі яшчэ і Bioshock, таму што Bioshock это першае такое з Immersive Sim, што тое, што мне патрапілася, першы Bioshock, дарэчы. Ну, І- я бачыў, што на Вікіпедыі напісана, што яны маюць дачыненне да стварэння да другога. Да другога А. Bioshock, так. Яны адны з распрацоўнікаў. Таксама Ага. Arkane Studio. Ну, другі Bioshock гэта не зусім Bioshock. А, гэта, ты про як- Infinite, так? не про Infinite. Просто Bioshock 2 гэта больш як дадатак да Bioshock 1, дзе тебе просто падаравалі геймплей за татушку. Ну, так. Такая, ведаеш, доп-місія. Вельмі доўгая доп-місія. Ну так. А Infinite, дарэчы, мне вельмі спадабалася. Ну, Просто слухай, вельмі. Infinite, мне здаецца, яна у склад такіх культавых. Ну так. Ну, больш, мне здаецца, она мне больш спадабалась сюжэтна, чым геймплей. Угу. Таму што яна вось цалкам. Ты не гуляў? Я гуляў ва ўсё гэта. Хоць ківай крыху. Ну, Infinite з усіх трох мне менш за ўсё спадабаўся. А чаму? Ну, неяк так пасля... Я просто гуляў так за парам адразу там. Першую, другую і трэцюю. І калі там адну за адной гуляеш, то неяк там Infinite уже падаецца... Не ведаю, гэта атмасфера такая сонечная, вось там неяк так выбіваецца. Ну так, резонанс ідзе крыху. Такі. Пасля таго, як Там ты з-пад вады. прызвычаюся такога амаль да хорару нейкага, і пазней усе такі вырубаюцца, там штосьці такое вясёлае. Вельмі весёлая. Ну, як па мне такое... Я не скажу, што дрэнная гульня, там, яна і сюжэтна прыкольная, і все астатняе, але на агульным фоне все ж такі трошачкі праграе для мяне. Хаця... Ну, мне здаецца, калі пачынаць вось так, да, калі пачынаць з першага Bioshock'a і дайсці да Infinite, у цябе крыху будзе рэзананс таго, што Ну, у конечно. цябе было ўсё гэта цёмнае, мрочнае, а тут такі, вось вам летаючы горад цэлы. Так, у якім ніколі не ідзе дождж. І вось вам біблейскага сэнсу. Гэта вось, дарэчы, распрацоўшчыкі Bioshock заўсёды ведаеш, так типа біблейскі сэнс. Ну, недзе ў працэсе распрацоўцы, мне здаецца, самі распрацоўшчыкі гэта зразумелі, што хіба знойдуцца тыя людзі, якім будуць хейціць, вось Infinite менавіта праз гэта, што я сказаў, і таму вось дабавілі гэтыя DLC-шкі, калі ты там павяртаешся з гэтым падводны горад. Яны, дарэчы, прикольныя. Ну так, там же Элізабет, яна ж у 2 DLC павярталася ў падводны горад, і я могу, конечно, заспойлерить, потому что Bioshock'у до 40 лет, и яе забиваюць у канцы. Усё, што больш за 2 гады можна спойлерыць. Ну, я вось таксама так лічу, потому что... Вось мы, але калі мы рабілі падкаст по Hogwarts Legacy, трэба было спойлерыць, каб у гэтае лайно ніхто не гуляў. Просто. Потому что вялікае расчараванне, минус 84 еўра, гэта вельмі моцна. То было. Ты не гуляў? Тебе повезло, просто не трэба, не трэба. Да, і, дарэчы, у гэтым DLC Infinite там хіба што самая жудасная сцэна, якая існуе, ну, на маёй памяці ў кампутарных гульняў. Вось мне, вось я калі праходзіў, мне вось фізічна стала дрэнна. А што за сцэна такая? Там калі на самым канцы самая апошняя DLC-шка, там дзе Элізабет робяць гэту лабетамію праз вока. І гэта ад першага твару гэта все робіцца, ну там такое. Ну слухай, ты мне здаецца, ты не гуляў у Quake другі ці трэці Quake, где цябе прям усе часткі цела адрызаюць, і гэта ўсё паказваецца ад першага твара. Ну это ж 4-я, здаецца. Да, 4-я, так. Ну я ведаю праз гэту сцэну, там нейкі там аглядах я бачыў, у топах там нейкіх агідных сцэнаў, але магчыма таксама. Мне больш все ж таки гэта гульні іншых такіх эпохаў, там ну так. І графіка значна лепшая, і так такая падача больш такая жывая, як можна сказаць. Ну вось цудоўна, таму што гэтыя гульні плюс-мінус састарыліся добра, таму што калі ты возьмеш... падаецца, што яны састарыліся, бо калі ты іх запусціш, ты такі, я ў гэта не буду гуляць ніколі. Не, у мяне каханне з Neverwinter'ом назаўсёды. У мяне вось графіка ў Neverwinter, яна самая лепшая, не трэба нічога мяняць.
У мяне было вось чоткае адчуванне таго, што у прототайп вельмі добрая графіка. Не. Я пабачыў некалькі летсплеяў, туле такі Майнкрафт. Але там вельмі добрая анімацыя, таму што яны да. запарыліся, я недзе глядзеў гэта, яны нарысавалі толькі 150 анімацый розных бегаў, якія чарадаваліся. Калі ты там, напрыклад, спрыгиваеш з будынка на землю, гэта там по одному ён приземляецца. Калі ты соскальзываешь, то ўжо по-другому і так далее, і так далее, і так далее. Там вплоть до таго, што ён пачынае крыху хутчэй бежаць, калі бежыць па лестнице, таму што ён перапрыгивае праз ступень. А ўсё гэта ўзята з гульні пахалку. Ну слухай, так. Ну гэта ж студія распрацоўвала раней гульню пахалку. Не ведаю. Ну вось, і калі параўняць іх, то вельмі падобныя анімацыі ў іх. Ну, мабыць, так. Просто у людзей было мала распрацоўшчыкаў, каб рабіць гэта ўсё, але было да халеры аніматараў. Такія аніматары працуем за ўсіх, як заўсёды. Там... Я недавно для себя вырашыў, потому что в геймпассе есть Crysis, я таки подумал, наконец-то. Есть магчымасць запусціць нарэшце Crysis, паглядзець, что там такого легендарнага, які там прорыв, такі запускаешь, думаешь, і дзе што, Ну так. Не ведаю, можа на Xbox гэта не так выглядае, як... Ну на той час просто... Пентагонаўскім кампутары ў 2008 годзе. Гэты, як ты, атамны камп'ютер, неяк так. На ім можа было б і добра. Это у мяне ёсць сябра, які сабраў сабе вельмі выдатны топавы кампутер для таго, каб пагуляць у першы сталкер. Наконец-то без лагаў. Ну слухай, мы набылі з табой Nintendo Switch, каб гуляць у інді-гульні. Ну так. І ганаруся гэтым да сіх. Вельмі добрае вырашэнне. Вы з табою ў Польшу паедзем і якраз возьмем з сабой па свічу, каб не пакутаваць у аўтобусе. Так, ну што, усім прывітанне, першы хікаўскі. Я забыў пра тое, што я павінен прадставіцца. Першы хікаўскі, 38 выпуск. У нас у гасцях, як вы ўжо здагадаліся, Міша Ільін, стендап-комік, чалавек-журналіст. Да, чалавек Міхась. Чалавек Міхася. Прывітанне ад чалавека Міхася. Вось, што, сёння размаўляем наконец-таки пра відэагульні, таму што так здаецца, што мы ў апошні час усё пра рэцэсіі, пра звальненне, пра скарачэнне, ну і пра агучку з камбэкам. Так што яно такое бывае. То так. Подписывайтесь, не подписывайтесь. Цудоўны Telegram, цудоўны Patreon, усё цудоўна. Так. Вы самі ведаеце, што рабіць. Кожны раз да. Это кожны раз, калі ты гэта прамаўляеш, кожны раз яно ўжо на якімсьці 20-м выпуску у мяне здарылася так, што гэта пачалося ў мяне аўтаматычна. Я просто завучыў гэта ўсё. Я цяпер не хочу. Можна просто заставку зрабіць адну і кожны раз у пачатак відэа ставіць. Слухай, вось гэта тэма, гэта ідэя. Я не буду гэта рабіць. Як заўсёды. Так, каротенькія навіны падкасту. Што, во што зараз гуляеце, распавядайце. Я ў GTA 5. GTA 5 і ведаеш, што я яшчэ сабе спампаваў Kingdom's Come Deliverance. Так. Вельмі выдатная гульня з вельмі жорсткім геймплеем і просто з самай саранскай баёўкай, так. якая існуе. Таму што я калі гуляў, это не гульня, гэта долбаныя пакуты просто. То так. Так, можна секунду я проверю, да, нормально. да. Там ідзе запіс, і я вяртаюся на месца. А то у меня на секунду, хвилин 5 тому зникла паранойя, что може не натиснул плей. Такое бывает. Это был бы облом. Это заўсёды такое. Блин, ну, што тычыцца гульняў, недавно скончыў Prey, як я казаў. І што яшчэ? Блин, хіба зраблю некалькі дзён перапынку, ні ў чого не буду гуляць. А дагэтуль ёсць нейкая гульня, якая павяртае цябе заўсёды вось у нейкі цудоўны момант, ведаеш? Зельда. Навошта ты ж яго кінуў?
Я не гуляў Зельду, трэба пагуляць, каб даведацца. Што там адбываецца? Запускаеш там трэці рэй. Айці бараду на Зельду падсадзілі. Гульняў, якія там перыядычна мне там вяртаюць, гэта, ну, не ведаю, мой топ такі яшчэ з дзяцінства, гэта, вядома, GTA Vice City. Як табе рэмастер? Слухайце, я не паспеў, ну, карацей, калі выйшаў рэмастер выйшаў у апошнія дні майго знаходжання ў Беларусі. Гэта быў такі перыяд, калі я пазбаўляўся ад усіх там лішніх рэчаў, рыхтаваўся да выезду. Ну, я не мог свой такі стацыянарны кампутер забраць з сабой, тому я паспеў спампаваць, паспеў запусціць трэці GTA, трошкі там на мосце штосьці пабегаў, і там штосьці вырубіў комп, на наступны дзень яго паехаў прадаваць, гэта сістэмнік. Таму я не паспеў. Але я не ведаю, там шмат крытыкі ад людзей з гэтай нагоды, але як мне падаецца, ну, вось рэмастер, які цябе павяртае менавіта вось у тое дзяцінства, вось тыя пачуцці дораць, ён, як па мне, ну, так і павінен выглядаць. То бок графіка плюс-мінус такая же, трошки там падцянутыя тэкстуры, ну, каб яно працавала на ўсіх там на сучасным жалезе, але вось, ну, як прыклад такі ж самы, моя любімая гульня яшчэ Мафія першая. І ось таксама ёсць гэты рэмастер, які, ну, па факту гэта новая гульня. Ось і я з аднаго боку яе пагуляў, нібыта там і прикольна, там нейкі там сюжэт трошки нават змянілі, так непрынцыпова, але трошки. І, ну, нібыта нейкія такія пазітыўныя пачуцці мне гэта падарыла, але все роўна гэта трошки не то. Я вот хацеў бы, каб наадварот вось гэта там 2K студія, ці хто там рабіў Мафію. Ось я бы быў бы больш задаволены, калі бы яны вот пайшлі па шляху вось GTA, ось каб бы просто падцягнулі тэкстуры, выправілі трошачкі там графіку і вось падарылі мне вось маю Мафію майго дзяцінства. Бо ўсё ж такі гэта, ну, нібыта гэта тая ж Мафія, але все роўна трошки не тое. Ось нейкае такое ось паслевкусие не тое. Хаця таксама не такая ўжо і благая гульня. Мне здаецца, што самы добры рэмастер, который апошні выходзіў, які я памятаю, гэта быў на Diablo 2. Толькі пра гэта хацеў сказаць, але я калі гуляў другую Diablo рэмастер, я ўсё роўна включаў старую графіку. Так. Таму што мне з новай графікай, я ведаю, што яна мне павінна падабацца, ды яна зроблена стылістычна. Так, але я не магу гуляць па-інакшаму у другую Diablo. Просто, ну, мяне гэта ніяк не вяжацца з экспірыенсам, які ў мяне ёсць. Ну, вось мне з гэтым пашчасціла, таму што я ў другую Diablo вось пачаў такі недаўно гуляць. А ты дагэтуль не праходзіў? Дагэтуль я гуляў, але вельмі даўно. Я ўжо нічога не памятаю адтуль. І я адразу пачаў гуляць з новай графікай, і я такі, не так усё і дрэнна. Але калі ўспомніць той же самы Warcraft 3 Reforged, не, ну там просто яны са стороны мастакоў падышлі вельмі странна, таму што яны пачалі разбураць тое, што яны пабудавалі. Ну так. Там маленькія домікі, гіперрэалістычныя героі, якія ў 2 разы больш гэтых домікаў. Такога не было ніколі. Як яны перабудавалі інтэрфейс, там просто гэта ж жах UI-дызайнера. Таму што там, ну, бляха-муха. Яны ж даже хоткеі выкінулі, якія былі. Но раней там на Alt-QQ можна было пакінуць гульню. Ну яны маглі б нават ай, добра, струк з этой канторы дупалазу рускамоўнай агучкай. Не, чаго ўсе ўвогуле за этой рускай расійскай агучкай носяцца? Там вось, напрыклад, нешта спрабавалі казаць пра тое, што вярніце агучку Сталкеру другі. Ім не падабаецца, што яно ці на ангельскай, ці на украінскай мове, ну ці на польскай, напрыклад, ёсць агучка. А тут ім няма ні агучкі, ні субтытраў. Да ідзіце ў дупу проста і все. А, ты аб гэтым, нічога сабе ты завярнуў. Я табе аб тым, што на Warcraft 3 вельмі моцна людзей, ну, вельмі шмат людзей такія, павярніце агучку, якая была дагэтуль расійскамоўная. Вось, а ты прям загнуў аб тым, пра ўзлом Сталкера? Так. Нічога сабе ты зайшоў. Ну, вельмі дзіўная гісторыя, таму што, типа, разблакаваць расійскае і беларускае кам'юніці і мяне ў Твічы. О, не, ты не ў Твічы, ў Діскордзе.
Ну гэта ж жахней. Гэты ремастер GTA, третья GTA добрая. А ты бачыў, як выглядае Сан-Андрэас? Сан-Андрэас, ну, не. Што там, все жудасна? Там быццам яно зробленае ўсё з пластыліна. Ну, прям... жах. Не, ну, мне там нейкія там відосы в тиктоку подкидываются, но я так думал, может, это нейкие такие налаштовки там человека, які гэта записывал, ці может, того не ведаю. На мінімуме. Я б, звычайна, калі так глядзець, я б з вялікім задавальненнем бы пагуляў у GTA, просто каб яны здольнасць падцягнулі, каб яны просто падцягнулі тэкстуры, але заставілі тую графіку, якая была. Мне з ёй цалкам добра будзе. Я зараз гуляю 5-ю GTA, и мне так добра з ёй, слухай. Графлот 2013 года, конечно, тебе добра. А ты бачыў яе? Не. Ну вось. Не, я яе бачу, я яе гуляў, але я ў апошні час не бачыў. І гэта вельмі дзіўны... На гэтым пакаленні кансолю. Вельмі дзіўны ход Rockstar, таму што яны маглі просто... Ну, існуе вельмі шмат модаў на GTA. І на графіку таксама ёсць. Яны б маглі просто... Хлопцы, давайте мы вам дадзім грошы. Ну так. Ну, і ўставім ваш мод у нашу гульню. І ўсё было б цудоўна, і не трэба было прабіць дождж як гіфку маргаючую. Так, там же гэта там же калі гульня пачынаецца, ідзе дождж, і яны змест даждя просто паклалі секвенцыю PNG файлаў, якая просто ну, гэта не фізічны дождж, вось просто PNG-шка бегае. І гэта вельмі цікава, таму што ты, напрыклад, заходзіш пад фонар, а пад фонаром дажджа няма, таму што калізія прапісана. І гэта вельмі жудасна выглядае просто. Типа стаіць ліхтар, і пад ліхтаром просто не падае дождж, і там просто такая чорная прамежа. Ясна, я зразумеў, вы все ж таки графера-дрочер. Не кропелькі. Так. Мне просто... Я ў GTA 5 гуляў на кампе. Акурат, як толькі яна з'явілася на кампе, гэта 15-й год. Там... яна ж яе там быў момант, што яна была... Ну, там 1,5 гады яна даходзіла да кампа, да PC. І акурат Дзякуй за бета-тэст. Не, яна прыходзіла, карацей, у красавіку, акурат у меня дзень народзінаў быў, і мне сябры падарылі, там колькі 9 дыскаў гэта было. Яшчэ быў прыкол, то што себе збіраў комп без CD-привода. Мне прыйшлось DVD-привод набыць себе, каб яе усталяваць, то есть такі падарунак, які тебе прыходзіцца апгрэйдзіць яшчэ. Ну і выніку, ну, на момант 15-го году я быў просто шчаслівы чалавек. Мне здавалася, што гэта лепшая графіка ў свеце, што гэта просто немагчыма пераплюнуць. Так, я пераўсталёўваў, і апошні раз граў яе ў 20-м годзе. Шосці такіх нейкіх нараканняў па графіцы. То бок цябе было мала людзей, якіх збіваюць на вуліцах, ты вырашыў яшчэ іх і сам пазбіваць у гэта, так? Не, гэта насамрэч быў перыяд яшчэ да пратэстаў, кавідны. О, так, я памятаю, вось мы ж зараз пра гэта ўсё забылася, зацёрлася. Я памятаю, калі аб'явілі локдаун, то ва ўсіх странах, там у Беларусі яго не было, але ў мяне на працы адразу ўсе ўшлі на выдаленку. Я такі, колькі ў мяне часу будзе гуляць. І ведаеш, во што я весь гэты час прогулял? У Animal Crossing. Я не запусціў ні адной гульні, якая б мне там хацелася прайсці. Ну, я не ведаю, ты робіш які-небудзь ліст з тым, во што ты хочаш пагуляць? Нейкі бэклог? Слухай, ну мы тады сышлі у локдаун, акурат такі недзе канец марта, пачатак красавіка. Ну я такі адразу сыходжу, я такі, так, набываю на куфары відзюху себе падняць трэба. Ну так просто. Там не прынцыпова не было, я просто з 2 вырашыў да 4 падняць, так, ну, на всякі выпадак. Там былі нейкі такі некалькі рублёў лішніх. Ну я такі адразу, ну, Вядзьмар 3 прыйшоў твой час. Ну і акурат так недзе за месяц вось асноўную сюжэтку без DLC-шак я так прайшоў, пакуль сидзеў дома. Я цалкам прайшоў усяго Ведзьмара на Nintendo Switch. Яшчэ ў той шакальнай графіцы, да таго, як выпусцілі патч.
і я прайшоў яго і прайшоў 2 дадатка і мне было неверагодна. Я яго, дарэчы, праходзіў у цягніке Мінск-Вільнюс, таму што я кожны тыдзень катаўся. Ён ж там едзе 2 гадзіны. Так, 3, калі не памыляюся. Ну там вельмі хутка. Я прыязджаю, што мне рабіць дома? Дома рабіць нечага, кот спіць. Дзяўчынкі паразмаўляць нема з кім. Дзяўчынка сышла на ноч на працу, і я дастаю кансоль, і просто яна прыходзіла ў 7 ранку, я да 7 ранку гуляў, клаўся з ёй спаць потым. Ідэальна было. Не, слухай, яшчэ крыху GTA. Я сабе ноутбук выбіраў выключна для гульні ў GTA 5. На той момант, гэта 15-й год быў, так. І яна у мяне ішла у 15-13 FPS. І я такі, гэта лепшае, што я бачу. І я яе прайшоў тады, я яе прайшоў цалкам. Цудоўна было. У меня, дарэчы, штосьці падобнае было. Я себе кампутер, ну, у меня просто былі заўсёды там нейкі там кампутары такія для вучобы, для працы, там заўсёды слабыя, і недзе там у 14-м годзе я вырашыў абнавіць себе, там просто набыўся там сістэмнік. І такі, калі там з чуваком, які яго мне збіраў там, я такі кажу, там, типа, пра характарыстыкі ён кажа. Гэта быў 14-й год, GTA 5 яшчэ не выйшла, але ўжо там было зразумела, што хутка выйдзе там, недзе там цягам паўгода, там уже прыкладна там нейкія там ужо сістэмныя патрабаванні ўжо былі ў сетцы, там всякое такое. І у меня такая першая думка, ну, калі ён все гучы, кажу, ну, GTA 5 пойдзе, пойдзе. Я такі, ну, добра, тады збіраем. Але як пойдзе? Што ўжо? Не, ну, насамрэч, у мяне такія графіка, налаштоўкі былі сярэднія, вышэйшыя за сярэднія. Не ультра, вядома, але... Ой, не, у мяне такога не было. У мяне быў мінімум, плюс яшчэ некаторыя, ну, назовем гэта так, нелегальныя патчы, якія яшчэ паніжалі. Так. Я там, ну, там вар'яцтва было, але такі цудоўна. Я так Half-Life 2 ў 2004 ці 2005 праходзіў. Я просто у журнале, мне здаецца, гэта іграманія была, там былі коды для кансолі, якія маглі зрабіць графло шакальным, але гульня крыху лепш працавала. А на той момант, ну, у мяне дома, ну, звычайны офісны кампутер, у якім, калі я не памыляюсь, 256 мегабайт відэапамяці, 80 гіговы вінчэстер. Якія ўходзяць большасць на анімацыю гэтай скрэпкі так, памочнік. Так, вось. І я рабіў себе просто вельмі шакальную якасць. Я памятаю, што я адключаў тэкстуры на мадэлях, я адключаў полностью, у мяне ў горадзе не было дрэву, не было травы. Так. І просто гульня ўся была квадратная, і я памятаю, што калі я ўсё адключыў, я прыйшоў да памятаеце, там ёсць мужик з аховай. Все адключыўся, Half-Life ператварыўся ў портал. Не, это что, тады б якасна было. Там ёсць мужик, які цябе пагражае і кажа выкінуць банку ў сметніцу. Вось, у мяне змест гэтага мужика просто было такіх 2 слепленых квадрата і 2 прамавугольніка у выглядзе рук з дубінкай было. Я такі, добра. Я так першы раз праходзіў Майнкрафта. Ну так, я вось так праходзіў Half-Life. Я ввогуле не разумею феномена Half-Life. Я так сам. Ну ладно, хлопцы, ну выдаеце. Ну давай, вось распавядзі там 5 прычын, чаму мы павінны пагуляць у Half-Life. Не, я гуляў, я прайшоў усе, але я так сама. Я не кажу, што гульні кепскія, яны добрыя, але я ў іх нешта незвычайнае. Просто мне здаецца, што для цябе гэта гульня незвычайная, калі яна выйшла, калі ты ўжо быў крыху разумны, і ты памятаеш там на момант выйсця гэтых, які 2002 ці 2003 год яна выходзіла. І калі ты, асабліва калі ты гуляў першую Half-Life, ты вельмі шмат чакаў. А па-другое, ты бачыш вось гэта неймаверная тэму з движком Source, у якога там можна ўсё перадвінуць, усё пакінуць, можна палічыць гэтымі... Як кот лапкай такі. Можна палічыць гэтымі блокамі, колькі важыць Гордон Фрыман, напрыклад, і гэта працуе. Вось праз гэта я разумею, чаму людзям спадабалася, але цалкам феномена, як людзі фанацеюць па сюжэту Half-Life, я не разумею. Ну, просто падача сюжэта гэта
там дзе галоўны герой, там весь сюжэт падаецца выключна праз тое, што адбываецца вакол цябе, ніякіх там відэа, ўставак, нічога, і ты нібыта пагружаешся ў гэта ўсё, і гэта ў той час працавала. І як бы я апошні раз гуляў Half-Life, ну недзе другую Half-Life год таму, так щось так на некалькі вечароў заліп. Шчыра скажу, эфект, вядома, не той, нават які там быў 10 гадоў таму, бо ўжо ты прызвычаюся да ўсіх такіх астатніх тайтлаў, што ў цябе там абавязкова там павінна быць нейкая там пракачка персанажа, зброі, усяго астатняга, а там гэта ўвогуле няма. Хаця там шмат такіх нейкіх рэвалюцыйных на той час рэчаў было там з той жа фізікай, але гэтага ўсяго няма, і гэта трошкі ўжо так адбівае цябе. Ну, першае таксама у час выхада не гуляў, там уже значна пазней гуляў, там не год 10 таму, можа. У параўнанні з першай часткай, ну, другая, у яе вельмі такі добры баланс сюжэтны, то бок ты там далі цябе там паспрабаваць гэту гравіпушку, ты там яе ўжо выкарыстоўваеш там адразу в гэтым супраць зомбі, там кідаеш гэтыя пілы. Ну, магчымасці движка ў іх да, вельмі так, я добрыя. з гэтым не спрэчуся. І плюс там сюжэт там вельмі хутка там змяняецца. Ты там цябе закінулі в адзін пакой, ты там на адном кавалку там мапы штосьці парабіў, і хутка гэта сканчаецца, табе ўжо там нейкія іншыя умовы. Ну, у гэтым плане Half-Life 2 ён такі ты не паспяваеш неяк так знудзіцца пад усім гэтым. А у Алекс гуляў? Ну, мне, на жаль, я глядзеў гэта той выпадак. Усе мы глядзелі. Не, гуляў. Ты гуляў? Да. Калі выйшла Half-Life Алекс у Менску на Немізе у гандлёвым цэнтры, як ён называецца, вылецела з галерэя, там на 4-м паверсе быў віртуальны клуб. І вось яны ў дзень выйсця набылі сабе Half-Life Алекс і набылі не окулускі, HTC, як он назваўся, Vive, я ўжо не памятаю. Вось, і яны набылі два комплекта, і мы з хлопцам з працы пайшлі просто ўвечары на 5 гадзін гуляць у Half-Life Алекс, паглядзець, як яно. Вось, больше я не гуляў у Half-Life Алекс. Не скіпеў за гэты час 5 гадзін? Ну, мне за 5 гадзін мне вельмі моцна захацелася блівануць просто. Бля. Ад якасці гульні. Не, просто, ну, па-першае, гэта не тое, што ты бачыш, калі ты бачыш запіс геймплея. Ну, тебе мозг там прыстасован да таго, што ты рухаешься, но ты стаіш. Так, так. У нас просто фізіялогіяй, прыродай такога не закладзена. Таму да VR трэба звыкаць. То так, то цяжка. Але слухай, з Half-Life, ну, то я Міхачу закінуў, ён как крыху пабамбіў. Вось, але да я так... Не, ну, насамрэч, яшчэ одна такая рэч про Half-Life, менавіта другі. Вы самі про гэта ўжо сказалі, то, што там вось гэтая фізіка, ўсё можна пащупаць, грубо кажучы, ты там адчуваеш. І насамрэч, для мяне вось гэта такі Half-Life, менавіта другі, гэта эталон таго, як ты фізічна мусіш сябе пачуваць вось у экшэнах ад першай асобы. Бо, напрыклад, там той же Call of Duty, ну я просто не пераношу праз гэта, бо для мяне гэта такая вось серая тупа нейкагаціра, ну там, дзе там кожны год адно. Фактычна зброя там ніяк не адрозніваецца адна, там толькі скрын мяняецца, такога адчування ніякага няма. Half-Life там ўсё ж такі, кожная зброя там. Апошняя Call of Duty па зброі яны прям аддачу зброі зрабілі добрую, як ты яе адчуваеш. Вось. Можа, трэба паспрабаваць, но вось все гэтыя серыі мне заўсёды. І ты так нават калі кіруеш персанажам, і такое цябе адчуванне, што ты просто вось па нейкіх рэйках ідзеш, вось як сапраўды як нейкім ціры, і ты там, ну няма такого адчування, ты не адчуваеш себя Гордоном Фріманам. Паспрабуй Halo Infinite, мультиплеер Halo Infinite, цябе спадабаецца. Таму што ён вельмі падобен да мультиплеера. Прычым тут Overwatch? Не ведаю. Да мультиплеера Half-Life, калі ты гуляў там на тым жа Crossfire, таму там такая же весялуха. Ну, в гэтым плане мне вось акурат такі падабаецца вось гульні Arcane. То есть вот Deathloop, вось Prey. Прычым Prey, он такі нават там такі
і атмасферна, і ўвогуле там шмат такіх амажаў і нейкіх адсылак да халфы, увогуле да серыі, ну просто шмат гэтага. І ну і у тым ліку там таксама персонажа ты добра адчуваеш, хаця в прынцыпе там у этих immersive сімах там стральба гэта не галоўная, і там нават мне падаецца для кансолі такая вельмі спрошчаная гэта ўсё, але тым не менш там адчуваеш все гэта добра. Ну, тут той же самы Deathloop, ён уже вельмі варыятыўны. Так. Але я не ведаю, чаму ён мне цалкам не спадабаўся. А ты яго праходзіў? Я яго спампаваў, я пагуляў яго гадзіны 2 і такі не маё. У меня было такое ж самае, он у меня правісеў першапачаткова недзе месяц на кансолі, я такі... Ну я просто не адразу зразумеў, як гэта гуляць, як там гэтая там сюжэтна гэта праходзіць, не адразу, ну я ведаў гэтую всю фішку там з днём, які паўтараецца, але я просто не адразу зразумеў, што куды ісці, каб гэта все працавала. Калі разабраўся, то мне уже немагчыма было дарваць. Так што ёсць некаторыя гульні, якія трэба там паспрабаваць па некалькі гадзін прайсці. Вось, напрыклад, у меня такая ж гісторыя была з гэтым з першым ведьмаром. Там вось там гэты пачатак, вось гэты, калі ты там з'яўляешься Каэр Морхене, ты такі глядзіш і думаеш, блин, ну нейкая жэсць, як гэта магчыма гуляць, блин. А калі ён скончваецца, такі думаеш, блин, ну лепшая гульня на свеце. Як гэта яшчэ пагуляць? То так. Мне так было з першым ведьмаром, з другім ведьмаром і з трэцім ведьмаром. Зараз чацвёрты выйдзе і з чацвёртым будзе. А мне здаецца, я яго зараз гуляць не буду. Я яго пагуляю, вось як у мяне было з трэцім ведьмаром. Я яго пагуляў праз 2 ці 3 гады пасля выйсця. Калі хайп спаў, калі ён пачаў на зніжках быць. Вось, а так... Я магу вельмі доўга чакаць гульні. Вось адзінае, што я зараз набуду ў дзень выйсця, гэта новую Зельду. Усё. Таму што я фанат. Я думаю, ты зараз скажаш Diablo 4. Diablo 4, не. Вось, дарэчы, Diablo 4 буду чакаць, пакуль будуць зніжкі, буду чакаць, пакуль... Я пачакаю, мне здаецца, першых адзнакі, калі... Я пачакаю, пакуль Microsoft набудзе Activision Blizzard, і ён з'явіцца ў геймпасе. Ну, слухай, калі ён з'явіцца ў геймпасе, то ты ў гэта не пагуляеш. Чаму? Ну, вось, Міхась, у тебе было такое, калі ты набыў Xbox, ты заходзіш першы дзень у геймпас, ты такі, я буду гуляць усё гэта кожны дзень. І потом, праз некалькі тыдняў, ты такі... Не. Тут няма нічога добрага. Так. Гэта ўсё лайно. Ну, у меня такое было, што я... Першая гульня, якую я себе паставіў, гэта быў гэты... Як он называется? Man-Eater. Гэта пра сімулятар акулы. Так. Я штосьці хацеў пагуляць, ну, на момант, калі яна выходзіла, але там пачаўся там падзеі 20-го года, я такі, блин, няма часу на яе. Вось зараз пагуляў яе, штосьці таксама там затупіў, пазней захожу Microsoft Store, і там Ведьмак 3 на зніжкі, я такі, блин. Ну, просто спампую Ведьмара 3, пагляджу, як ён на кансолі выглядае. Ну, я так глядзеў месяцы 2, як ён выглядае на кансолі, пакуль там просто ўсё не прайшоў там цягам лета. Ну, карацей. На скелігі ўсе пытальнікі закрыў? Я закрыў ввогуле ўсе пытальнікі на ўсёй карце. Ну, просто... падаецца. Я просто шкадую, што вось гэты некстгенаўская версія з'явілася вось праз 3 месяцы пасля таго, як скончыў перапраходзіць, і зараз ужо няма сэнсу перапраходзіць. Я просто так запусціў, паглядзеў, як яно выглядае. Такі, ну, трэба пачакаць яшчэ, можа, годзік вярнуцца. А у мяне блядь, да што са мной сёння такое? А у мяне з Ведьмаром такая праблема, што я вельмі добра памятаю сюжэт і вельмі добра памятаю ім усё. І мне просто не цікава яго наново праходзіць. Ну, толькі сайт-квесты рабіць нейкі, але гэта цябе не так засасвае. Ну, слухай, я ў Ведьмарэ ўвесь час дахадзіў, ну, я яго прайшоў. Потым я такі, трэба павярнуцца ў Ведьмара, зноў пагуляць. Я такі дахажу да крывавага барона, ён у мяне ці памірае, не ці памірае, і я сканчаю гульню. І ўсё, я зноў пра яго забываю. Я такі, навошта?
Ну я вось так дайшоў до таго, калі мяне імгыр паклікаў да сабе і сказаў шукаць цырк. І я такі, добра, дзякуй, дзядзька, да падавідзення. Больш не ўбачымся. А ты ж вось вялікі фанат Dark Souls. Ну, я У чым феномен Dark Souls? Я не вялікі фанат Dark Souls, мне просто падабаецца механіка Dark Souls. Але вось як зараз Elden Ring, які я набыў, я яго ввогуле не гуляю, таму што мне так задзяўбалася гэта ўсё просто з гульні у гульню аднолькавае. Просто калісьці першы Dark Souls, ён быў просто, ён моцна адрозніваўся ад усіх гулень, якія ты бачыў. Таму што у яго была неверагодна, ну там похер на лор, на вось усё гэта, на сюжэт Dark Souls похер, таму што яго трэба высасваць просто з кожнай маленькай крупіцы. Нешта я відаць Клітар аналізаўся. Клітар аналізаўся, так. І пра што я казаў? Dark Souls феномен з кожнай. І там было вельмі цікава таго, што ў гэтага ўсяго было PvP, і ты мог у PvP біцца. Я вось толькі ад цябе учу, што ў Dark Souls ёсць PvP. Я ведаў, што там ёсць фантомы, якія прыходзяць, але... Вось, і вось, дарэчы, другі Dark Souls был для мяне самым... Я больш за ўсё нагуляў другі Dark Souls. І у мяне больш за ўсё за PvP нагулена у другім Dark Souls, таму што там цэлыя кланы былі, якія гэтым займаліся. І гэта там же яшчэ Ковенанты падкруцілі, не так, як у першым. І там, напрыклад, вось мне вельмі падабалася, быў Ковенант званарэй, які там калакольня была на башні. І гульцу па сюжэту трэба пайсці да самого высокага паверха і пазваніць у колакол. І табе, калі ты праходзіш яе, даецца перцень. Ты яго можаш надзяваць, і іншы гулец, калі спрабуе прабіцца наверх, праз мобы, тебе могуць кінуць на дапамогу к гэтаму мобу, а могуць скінуць дваіх-траіх гульцоў. Задача гульца не даць таму, хто праходзіць, прайсці далей, просто закашмарыць яго. І гэта было вельмі весела за ўсё. Мне здаецца, вось кам'юніці Dark Souls гэта самыя такія вар'яты. Ну, у Dark Souls падабаецца, у PvP Dark Souls гуляць тым, каму падабаецца нагібаць, шмырыць і ўсё такое. Мне для гэтага World of Warcraft было дастаткова. Ну так, але колькі год ты уже не гуляеш у World of Warcraft, а нешта хочацца. Хочацца. Так, давайте мы закранули гэтую тэму. Міхась, як у цябе з ММО? Ніяк. Ні лінейка, ні World of Warcraft, ні EVE Online, усё мимо прайшло. Блін, у меня быў такі наглядны досвед, калі я яшчэ такі напрыканцы нулявых меў жыццё студэнцкае вольнае. Ну, можна сказаць, вольнае студэнцкае жыццё у інтэрнаце, і там былі два чувака, якія гулялі ў гэты Lineage другі. Я просто памятаю, як яны там, ну там все там хлопцы маглі там, напрыклад, дзяўчыну падайці паразмаўляць, раз'ехацца на выходныя дадому, а гэтыя заставаліся на выходныя, каб просто там запар 2 дні гуляць Lineage. Я просто памятаю, як я заходжу ў пакой да аднаго з іх, і он, не ведаю, там колькі гадзін запар гуляў, там уже под 40, под 30, он просто валяецца на ложку, кампутер включаны, і он там спіць, ну, тому што там быў абяссілены ад шматгадзіннай гульні. І просто пра сон, там штосьці кажа кшталту: не, я не буду набываць гэты меч, не трэба, я не буду яго набываць. Я на гэта паглядзеў, но гэта было, ведаеш, з таго моманту я не убачыў наркамана ў Б3, і такі падумаў: не, блин, я хіба з онлайн гульнямі ніколі не буду мець стасункаў. Ну, адзіна ў маім жыцці там онлайн гульня гэта Контра 1.6, ну, якую я дагэтуль магу рубіць просто з такімі нейкімі ностальгічнымі пачуццямі, і просто і тое, каб просто паралельна паслухаць там нейкі падкаст ці відос ці яшчэ што-небудзь. Каб паралельна паслухаць, як я страляю. Добра. Вельмі падабаецца. Это у меня такое з Oblivion'ом было. Я мог зайсці ў Oblivion просто каб паслухаць ambient. Заходишь в лес, у тебя там все так пригоже. Я думаю, просто в меню. Вместо того, как выходить на улицу. У меня был момент, я не памятаю, в каком классе я был.
мабыць, у 8 якімсьці ці 9, і я гуляў, я вельмі ж моцна хварэў тады з грыпам. І я просто змест таго, ну, мне нельга было выходзіць на вуліцу, і я гуляў, просто шпацыраваў па сусвеце Oblivion. Ну, я для гэтага Skyrim набываў. Ой, не, я... Хопіць набываць Skyrim у маім жыцці. Я столькі грошай Тоду Говарду аддаў просто ні за што. Я не магу. Я боюся усталёўваць Skyrim і Red Dead Redemption другі. Ой, неверагодная гульня, слухай. Я яго прайшоў, я такі вельмі цудоўны, і я зараз час ад часу туды заходжу просто каб па свеце пацыраваць. І ўсё, я просто сажуся на коня і еду кудысьці. Там музыка неверагодная. Як все выглядае неверагодна. Гэтыя выпадковыя нейкія падзеі, якія трапляюцца, гэта таксама неверагодна, але яны паўтараюцца, і гэта выглядае як нейкае такое, ведаеш, прадышавілі крыху. Вот. Ну, блин, я вось просто ведаю, што там праходжанне, там колькі гадзінаў, там не ведаю. А 60 недзе, мне здаецца? Ну, 60-70, бо калі я скончыў сюжэтку, у мяне было на 90 гадзін. 90 гадзін? Я вось ніяк не сяду, я да сіх не прайшоў, яна ў мяне ёсць, я нагуляў яе гадзін 20, мне трэба ўсё вярнуцца, таму што я прыйшоў, у яе я скончыў пралог, і пасля гэтага пайшоў выконваць сайт-квесты. Просто, мне было цікава. Я так і не ўзяўся за сюжэт. Мне трэба зараз сесці ўзяцца за сюжэт, але ніяк рукі не падымаюцца чамусь, таму што, ну, я не ведаю, як у вас, я просто раблю заўсёды доўгія паўзы, калі гуляю ў гульні. То бок я прайшоў адну, праз 2, 3, 4 месяцы прайшоў іншую. Я не кожны дзень гуляю, і кожны дзень я магу гуляць толькі ў Animal Crossing. Гэта вось паўгадзіны майго жыцця. Палова твайго жыцця, ты хацеў сказаць. Ну так, таму што я яшчэ з 3DS пачынаў гуляць у Animal Crossing. У меня просто такая фішка, што я ведаю, што калі пачну нейкі такі праект, там, доўга на шмат гадзін, то мне трэба будзе нейкая галачка паставіць самому сабе, што, што трэба яе прайсці до конца, там хаця бы там асноўную сюжэтку, і все такое. Я ведаю, што... Ну, я просто ведаю, як гэта было з Ведьмаром 3, што гэта просто так, ну, на 2 месяца. Ну, я там не весь час гуляў, ну так, у дзень, па гадзіне, па 2, і гэта такое. Не скажу, што гэта дрэнна, але гэта все ж таки забірае час. Ну то так, гульні прям вельмі. Я памятаю, як я сеў гуляць, была open beta Diablo 4, і я сеў гуляць у яе у гадзіну ночы, а пасля я злавіў сабе на моманце то, што я гуляю гадзіны, ну, типа гадзіну якую, а уже там 4 гадзіны ночы. Я такі, вау, вось гэтая гульня мяне зацінула. А потым зранку я даведаўся, што ў Вільні часы перавялі. Насамрэч, мне было один раз за все жыццё такое, што я просто сеў гульню, граў, здаецца, 9 і 10 гадзін, просто не мог адарвацца. Я такі... Што за гульня было? Ну, гэта было напрыканцы нулявых. Я тады для сябе адчыніў упершыню гэтае. Порно. Фаренгейт. У меня такая же гісторыя з Фаренгейтам. Я пазнаёміўся з Фаренгейтам у камп'ютарным клубе. У мяне яшчэ на той момант не было камп'ютара. І пасля таго, як у мяне з'явіўся камп'ютар, я знайшоў сябра, у якога быў ліцэнзіён на Фаренгейт. Ён яго мне даў праходзіць. Я яго праходзіў зімой, на вуліцы -30, я гуляю Фаренгейт, і я памятаю, што я саджусь у першы дзень і гуляю просто цалкам гадзін 10. Без спынення. -30 по Фаренгейту ці? Нет, просто Фаренгейт. Ну, гэта адзін з першых такіх ось адвенчур, у якіх такая механіка інтэрактыўнага кіно. Ну, адна з першых такіх ось, як мне падаецца. Ну, гэта першая ці другая гульня Дэвіда Кейджа, які зрабіў потым Detroit Become Human, які зрабіў Heavy Rain. Вось гэтыя соневскія эксклюзівы. Так. Ну, але на той момант яны... Увогуле Фаренгейт гэта эксклюзіў Xbox Original.
І мне вельмі дзіўна, чаму яго халера няма ў геймпасе. Я б вось з вялікім задавальненнем далі бы яе прайшоў. Але вось мяне спыняе той факт, ён есть на iPad. І у меня ёсць iPad. Ці зручна мне будзе гуляць на гэта у гэта на iPad? Таму што я ж магу падлучыць кантролер да iPad, паставіць iPad і просто гуляць. Ну так. Чаму не? Ну так. Я вось пакуль не ведаю. Мабыць, я рашуся на гэтую пакупку. Там, здаецца, там такія механікі, якія не патрабуюць там штосьці такога аператыўнага. Ну там. Не, там есть там нейкія аператыўныя, там, типа, заціскаць нейкія там адначасовыя нейкія там. Ну, але гэта, мне здаецца, на планшеце лёгка можна зрабіць. Ну, сюжэт цудоўны. Вось калі казаць пра сюжэт, цалкам неверагодна. Даже вось канцоўка, якую сясруць, мне таксама падабаецца. Ну, сам працэс такі быў круты. Ну, просто я кажу, сеў, я просто фізічна, калі ўжо не мог сидеть за компом, калі уже фактычна такі сижу і думаю, ну все, фізічна не могу сидеть, трэба было класціся спаць, толькі тады паспаў 3 гадзіны і такі зноў за комп. Так. Ну, у меня ўпершыню было такое, калі вось гульня вось настолькі тебе чапляе. А як табе ввогуле я забыл, як гэты жанр называецца? Інтэрактыўнае кіно. Ось гульні. Wolf Among Us, Life is Strange, The Walking Dead. The Walking Dead. Я, здаецца, праходзіў толькі Walking Dead першы сезон. Штосьці яшчэ было. Это Telltale Games. Telltale, штосьці яшчэ праходзіў. Праходзіў гэта... Як яго? Borderlands? Не-не-не. По серыялу «Гульня тронаў». Так. Але яна была нейкая глючаная просто сама па сабе. Ну, гэта ўжо пад самы закат Telltale, калі яны ўсё рабілі праз левую пятку. Ну так, я просто там уже до конца не змог дайсці, там, бо там уже нейкія тэхнічныя былі праблемы з гульнёй, там просто немагчыма гуляць было. Ось. Я ввогуле, насамрэч, простое, што ў меня там в дзяцінстве ў школе быў нейкі такі звычайны стацыянарнік, вельмі херовы, які не цягнуў нармальныя гульні. Тым не менш там... Я все ж таки для себя адкрыў такі жанр, як адвенчуры, і просто гэтым, які цягнулі, вядома, комп, і у меня там в дзяцінстве, наадварот, які гэтыя класічныя рысованыя адвенчуры, там кшталту Shadow, Broken Sword, що там, вось гэтае ўсё. У меня там был прям такі калекцыя гэтага ўсяго. Ну, я разумею, што гэта пазней вось все гэтыя гэтыя інтэрактыўныя фільмы, гэта нібыта такая новая ступень гэтых квестаў, як яго называлі маім дзяцінстве. Але, ну, часам можна пабалавацца, але такое. Ну, вось быў эксклюзіў Xbox у мінулым годзе, я не памятаю, як ён называўся, вось такая... О, блин, просто зараз паглядзець. Там пра сям'ю, не ведаю, глядзелі, там якую там взялі ў закладнікі. Вось там такая... Просто такого не бачыў. Гэта інтэрактыў... Што? Гэта інтэрактыўнае кіно? Ну, яна такая па стылістыке, яна больш як комікс, ну, але там рэальныя такія акцёры. Там кіно як кіно, але там няма такого ось руху актораў такіх нейкіх плаўных, яно такое зроблена, як нібыта нейкая такой комікс больш падобны. S-Dusk, блин, забыл, як ён называецца. Калі вы адчыніце Game Pass, ён будзе недзе першым у спісе, бо ён там на А начинаецца. А вось ён. S-Dusk Falls. Ніколі не чуў. Але мне здаецца, я ведаю, што я буду рабіць увечары. Ну, ён такі прикольны. Ну, я не ведаю, калі вы там... Ну, гэта эксклюзіў Xbox, ён там доступны з першага дня. Я не ведаю, як вы маглі гэта прапусціць. Слухай, а яно ж заўсёды. Ты ў Game Pass заходзіш, ты адразу шукаеш тое, што ты ведаеш, хоць неяк чуў. А потым ужо з часам. Не, ну я перш за ўсё, калі заходжу ў Game Pass, я адразу такі, типа, што там з'явілася? Навіначкі. Навінкі. Ну.
а уже Я пазней. просто ніколі не заходжу ў А я геймпас. я в апошні час пачаў сачыць за тым, што выходзіць у геймпасе. Вось недавно выйшаў Вальхейм. Так, у геймпасе. Вось, і будзе яшчэ там шмат гульняў цудоўненькіх выйдзе далей. А потым яшчэ і Starfield. Ну вось на Starfield так я буду гуляць. Але я б яго не набываў. Я б таксама. Чаму? Skyrim Skyrim що тоже у геймпасе ёсць. Так. Ну так вось, інтэрактыўнае кіно. Калі табе будзе цікава, калі ты жадаеш нешта такое шустрае, цікавае, гэта The Wolf Among Us. Так, вельмі неверагодны. Так. Ён па Я пачынаў коміксам... яго, но мне штосьці не зайшоў свой час, не ведаю, можа трэба па-новаму паспрабаваць. Ну ладно, я пайшоў. Вось, а калі нешта такое пасядзець, пасумаваць, то гэта Life is Strange. Так, Life is Strange першы 100%. Так. True Colors, ён такі сабе, 6-7 з 10. Ну, то бок жыць можна, але не шэдэўр. Яно ўсё ёсць у геймпасе, так? Так. Life is Strange такі першы эпізод, мне здаецца, ёсць. Ён увогуле, і так, я вчора лазіў па бясплатным гульням у Xbox, і там ёсць Life is Strange. Ён каштуе 10 евро гульня. Можна набыць і не парыцца. 10 евро. Цэлы праезд у Літве. Я з 10 евро Ведьмака 3-го набываў. Ведьмара. Я GTA 5 набыў за 10 евро. Я нічога не набыў. Нічога не хочу. Ужо за 10 евро нема. Я, мабыць, просто паспрабую далей пагуляць у Red Dead Redemption, але, ну, у мяне зараз паспрабуй, вельмі жыццёвых сіл, да мне не хочацца гуляць у гульню, увогуле. То лайно. Мне быў такі невялічкі сплекс, калі выйшаў... Сплекс. У меня быў такі невялічкі сплеск, калі выйшаў Hogwarts Legacy, але... Ой, так. Але просто ён вельмі быстро затух праз тое, што гэта Hogwarts Legacy. Так, я б гэтыя 40 гадзін мог бы просто на канапе лежаць замест таго, каб гуляць у было б Hogwarts цікавей. Legacy. Так. Не, ну слухай, шчыра кажучы, спачатку гульня добрая. Спачатку, але калі ты разумееш, што гэта ўсё настолькі плоскае, настолькі беззубае, то ты такі не. А па самому Хогвартсу цікава хадзіць, там цікава паразгадваць нейкія загадкі, вось такое. Але я насамрэч, калі вось у гульні няма нармальнага сюжэту і няма нармальных сайт-квестаў, і вы сябе пазіцыянуеце как там экшн-адвенчуру ці РПГ, ну, пацаны, далёка вы не уедзеце на гэтым. Ну, слухай, там же мадоў накацілі зараз столькі, што матка боска. То так. Ну, я хацелся набыць, але, відаць, не дарма адмовіўся. Так, 100%. Бо я вельмі шкадую, што я выкінуў на яго грошы, можна было б набыць сабе калекцыёнку Зельды на гэтыя грошы з вілкай. У глаз. То так. У мяне ёсць пытанне да Міхася, што датычыцца стендапа. Ну давай. Окей. Мне вось просто заўсёды цікава. Ведаеш жа, калі ты айцішнік, табе кажуць там, вось ідзі там, зрабі камп'ютар, ці калі людзі узнаюць, што ты стендапер, яны не кажуць такі, типа, пажартуй. Блин, ну... Насамрэч даўно ўжо такога не было, але перыядычна такое, вядома, бывае. Щось я не ведаю, што адбылося за гэты час, чаму такого даўно не было, але... Последні раз мне такое у бары Чалы казаў. Так это было гады 1,5 таму. Чаму я ніяк не здзіўлён, што гэта было ў бары? Што гэта быў Чалы? Так. Я не ведаю, адкуль гэта вознікла. Мы учора з сябрамі размаўлялі, і зайшла гаворка пра Чалага, і усе як адзін такі, так ён ж п'е, як свіння. Я такі, бля, адкуль вы ведаеце, чаму? Адкуль гэта з'явілася? Бо ён п'е. Халера яго ведае. Я свечку не трымаў, я не ведаю. Ну, іншым бачні. Ну так. Тут заўсёды просто шмат людзей ніяк паміж сабой не звязаныя, бачылі Чалага ў піцейных месцах і такі, ну, відаць, ён п'е.
Лагічна. Гэта ведаеш, адзін сказаў, што ён п'е, другі сказаў, што ён нажраўся, трэці сказаў, што ён там бармена абассаў ці яшчэ нешта. Гэта як у нас у горадзе кажуць, у адным Все, гэта быў канцы Артём Шрайбан. падставіў просто. Шрайбан к нам не прыйдзе. Але мы яго ніколі не клікалі, а мабыць. Як у нас у горадзе кажуць, у адным канцы пёрнуў, другім сказалі, што абасраўся. Ось. Тут такая ж гісторыя. Ну што? Колькі у нас ужо? Мне здаецца, хопіць на выпуск. Зараз. Хопіць. Хопіць. Супер. Можа, ёсць яшчэ нейкія тэмы, якія хочаце хуценька абмеркаваць і пойдзем. Пагульням. Мне пакуль яшчэ нічога няма. Мы хацелі просто добрую размову пра гульні. Сяброўскую. А што вы звычайна абмяркоўваеце, акрамя гульняў? У нас навіны. Мы увогуле мы пра навіны кіно, серыялаў, гульні. Там больш ведаеш не медыа. такое, што навіны, а ну, не навіны пра гульні, а больш навіны аб тым, што вось там скарачэнне, вось там нешта там прадалі, там нешта пакупаюць. Вось так. І пра гульні вельмі шмат часу не было. Апошні у нас госць быў, гэта быў камбэх. Гэта які агучвае анімэ на Анібеле. Ось, там мы уже пра агучку размаўлялі. Неяк так. Мне просто здаецца, што пытаць у цябе пра стендап гэта тупо, таму што ты пра стендап везде распавёў і ў тым часе на сваім стендапе. Можна просто паглядзець стендап. Таму што... Подписывайтесь на пан стендап. Таму што пытаць у 30-й раз пра тое, як вы пішаце жарты, ці што такое панчлайн, я не магу. Мне совесть не зазваляе. Дзякуй. Сорам на крыху. Мы аб гэтым у Нарышкіна спытаем. Вось, дарэчы, наступны будзе Нарышкін, мы ў яго гэта спытаем. Дарэчы, у нас ёсць чалавек у нашым пан стендапе, Ягор Анісімаў таксама. Цудоўны комік, і ён, дарэчы, працуе у геймдеве. Што, калі вас будзе цікава. Ягор працуе у геймдеве? Ну, ён піша сцэнар для нейкай мабільнай гульні. Зразумела. Там трыўрад. Пабудуй атэль. Ну, можа, вам будзе цікава, не ведаю. Ну, ён плюс-мінус гэта ўсё ведае. Гэта той, які прыязджаў выступаць. Я ведаю. Той чалавек, які раней пісаў сцэнары для Влада А4. О, у мяне таксама ёсць гісторыя з гэтым, таму што ў якісьці момант яго прадакшн прыйшоў да мяне такі, нам патрэбен прадусер. Я такі, я з вами не буду працаваць за любыя грошы. Мне не цікава. Чаму? Табе не падабаецца рабіць контент для дзяцей? Я не ведаю, як гэта робіцца. Я ж не простое, што Влад А4, хто гэта такі? Заходзіш у дзіцячы садок, глядзіш, чым яны там займаюцца, несеш ідэю ім. Я ў дзіцячым садке займаўся тым, што за дзяўчынамі падглядаў. Слухай, было б дзіўна, калі б ты з вусамі стаяў каля дзіцячага садку і назіраў за дзецьмі. Не для Влада А4. Так, просто для сябе там паметачкі. Дзякуй, Міхась, што прыйшоў да нас. Дзякуй, што паклікалі. Да? Заходзь яшчэ, як час будзе. Ну, як пагуляю во што-небудзь. Абавязкова. Нам трэба агляды. Ну, наўрад ці я вам прынясу іх, але хто ведае. Дзякуй. Дзякуй. Даражэнькія, подписывайтесь, пашырай. У мяне прям живот так бурчыць, што мне здаецца, у мікрафон чутно. Скажи ты. Я не хочу. Блядь, мы гэта кожны раз робім, гэта ўжо не цікава. Да пабачэння.